Вітаю, я Наста, а ты слухаеш Белліт, падкаст пра кнігі і каля кніжныя тэмы. У сённяшнім выпуску будзе ўсяго патрошку, гэта і фікшн, і нон-фікшн, і дзіцячая кніга, і цікавая гісторыя пра аўтараў дзвюх папулярных антыутопій. Пісьменнік і мастак Артур Клінаў выдаў ужо 3 раманы, гэта «Шалом» у 2010 годзе, «Шклатара» ў 2013 і «Локіса» ў 2020. І пра апошні сёння і пойдзе гаворка, кніга выйшла летась у выдавецтве Логвінаў. Дарэчы, можна падказаць Клінаву, як і расійскаму рэжысёру Быкаву, што называць свае творы можна не толькі адным словам, бо ў таго таксама дурак, стораж, завод, маёр, што гэта такое, гэта несур'ёзна. Але гэта ўсё жартачкі, і праўда, гэтых жартачкаў таксама хапае ў новым рамане Клінава, бо ён сапраўды смешны, як і іншыя яго кнігі, беручы якія я дакладна ўпэўненая, што правяду час з усмешкай на вуснах. Але гэта не значыць, што Клінаў аўтар камедыйнага жанру, што ён абсалютна несур'ёзны пісьменнік, абы парагатаць, проста ён сапраўды валодае выдатным пачуццём гумару і добра ўпісвае гэта ў творы. Напрыклад, з рамана «Локісаў» я назаўжды запомню план «Гаўно Элро», план электрафікалізацыі нашага пасёлка. Цудоўная гульня са словам. На вокладцы кнігі мы бачым нейкага Чубаку са Star Wars, а назва твора адсылае да фантастычнай аповесці пра Спера Мерэмэ «Локіс». І супаставіўшы два гэтыя факты, вы яшчэ да пачатку чытання можаце зразумець, што тут справа пахне мядзведзямі. І сапраўды локісы ад літоўскага локіс-мядзведь, яны даўно жывуць на поўначы Беларусі, і гэта перавертні, людзі, якія ператвараюцца, але не ў ваўкоў, як мы звычайна прывыклі, а ў мядзведзяў. Прынамсі, так сцвярджае аўтар у новым рамане. У гарадок Н, і за гэтай літары Н можа хавацца абсалютна любое беларускае мястэчка, дык вось у гэты гарадок на поўначы Беларусі прыязджае Антон Локісаў, ён мастак са сталіцы і раней працаваў на Беларусьфільме. Антон вырашыў, што тут, на поўначы, найлепшае месца, каб прыдбаць сабе які дамок, збегчы туды ад цывілізацыі ў спакойны зацішны куточак. Але ж там яго ўжо чакалі, бо даволі няпроста мець прозвішча Локісаў у месцы, дзе з пакалення ў пакаленне перадаецца легенда пра мясцовага графа Шэмета, які нібыта быў Локісам. І так супала, што прадзед Антона меў такое ж прозвішча, як і граф, ён таксама быў Шэметам, і мясцовым праваахоўным органам засталося толькі скласці апошні элемент пазла, каб сабраць агульную карціну, што Антон Локісаў, ён нашчадак тых самых Локісаў, новы гаспадар замка Шэмета і патэнцыйны перавярцень мядзведзь. Праўда, сам герой упэўнівае ўсіх, што ён да тых Шэметаў не мае ніякага дачынення, гэта чыстае супадзенне, што ў ягонага прадзеда было такое ж прозвішча. Але хто яму ўжо цяпер паверыць, тым больш, што з ягоным з'яўленнем у мястэчку пачынае адбывацца нейкая містыка, там і таямнічыя забойствы, і загадкавае знікненне, а мы добра ведаем з крымінальнай літаратуры, што злачынцы даволі часта вяртаюцца на месца сваіх чорных спраў. І таму мясцовы следчы Лапіцкі мусіць ва ўсім разабрацца, і ён забараняе Локісаву пакідаць горад. І далей пачынаецца вельмі каларытная фантастычная гісторыя адной рэвалюцыі ў яркіх дэкарацыях беларускай правінцыі. Перад намі ў кнізе паўстаюць мітынгі, дэманстрацыі, нават паўстанне, і раман можна было б назваць адлюстраваннем нашай цяперашняй сітуацыі, бо мы чытаем і бачым, што падобнае нешта адбываецца. Цяпер усё нам вельмі знаёма, і праўда, гэты раман усё ж быў напісаны крышку раней, і таму ён хутчэй чытаецца як нейкае універсальнае апісанне падобнага стану ў грамадстве. І ў адным з інтэрв'ю аўтар адзначыў, што пісаў раман з 2015 па 2018 год, але толькі цяпер ён гучыць найбольш актуальна. Бо, напрыклад, калі б Клінаў выпусціў гэтую кнігу не ў канцы мінулага года, а ў пачатку, то яна б ужо чыталася трошкі не так надзённа. У рамане таксама мы сустракаем даўно вядомы беларусам канцэпт двудушша, калі вы, напрыклад, чыталі таго ж Гарэцкага «Дзве душы». І гэтая двудушша – гэта галоўная асаблівасць нашага нацыянальнага характару, і герой у творы Локісаў спрабуе зразумець, хто ён такі, і раптам высвятляе, што ягоная ідэнтычнасць падвойная, і ён неяк спрабуе зжыцца з гэтай новай роллю, і замест таго, каб сапраўды схавацца ў вёсцы, ён выпадкова гэту вёску ажыўляе, прымушае варушыцца яе, і вы ўбачыце, што там адбылося, і як ён стаў на чале рэвалюцыі адной. Раман таксама можна назваць гімнам беларускай поўначы, бо галоўны герой шмат разважае, чаму менавіта гэтую мясцовасць ён абраў для сваіх уцёкаў. Там і прырода, і атмасфернасць, і культура, і тут аб'ядналася ўсё, што яго прываблівае. І таму гэтая кніга, як мне здаецца, гэта такі добры прэтэндэнт на сёлетнюю прэмію Гідройца. Яна актуальная, надзённая, смешная, і прынамсі я не здзіўлюся, калі я пабачу гэтую кнігу ў шорт-лісце прэміі Гідройца.
А гаворку пра другую кнігу сённяшняга выпуска я пачну, мабыць, як нейкая бабка, якая сядзіць каля пад'езда і нешта бубніць табе пад нос, бо я пачну з таго, што інтэрнэт нас разбэсціў. Бо гэта месца, дзе інфармацыя літаральна выскоквае з экранаў камп'ютараў або нашых тэлефонаў, і за дзень мы паглынаем інфармацыю такой колькасці, што проста не маем часу на тое, каб падрабязна яе разбіраць або праводзіць нейкі факт-чэкінг. Калі мы ўбачылі нейкі цікавы твіт або пост у Фейсбуку, мы адразу ж яго рэпосцім, рэтвіцім і не марнуем час на тое, каб праверыць яго сапраўднасць. І калі нас нешта ў інтэрнэце зачапіла, то вельмі хочацца як мага хутчэй падзяліцца гэтым з астатнімі. Ну а на вокладцы гэтай кнігі мы можам убачыць вярблюда, у якога ўсяго 2 нагі, і калі я вокладку ўбачыла, у мяне абсалютна не ўзнікала нейкага ўражання, што гэта сапраўднае фота. Я падумала, што цікавы дызайн вокладкі. Але гэтага вярблюда пэўны час актыўна форсілі ў інтэрнэце з такой слязлівай гісторыі. Маўляў, ён наступіў на проціпяхотную міну, яму адарвала заднія канечнасці, але хвала рукастым хірургам, вярблюд выжыў і прыбіўся да страусу. І тыя, відаць, зусім дурныя, яны прынялі яго за свайго. І ў дадатак да ўсёй гэтай слязлівай гісторыі была таксама гэтая фотачка кранальная, тая ж самая, што на вокладцы кнігі. І гэты прыклад паказвае, чаму падобныя гісторыі становяцца папулярнымі, бо яны ўздзейнічаюць на нашы эмоцыі, а ў гэтым плане мы такія істоты, якіх даволі лёгка развесці, бо нам паказваюць нейкую ерась, але калі яна вельмі кранальная, калі яна нас чапляе, мы рады ў яе паверыць. Бо пагадзіцеся, што гэта прыгожая гісторыя пра вярблюда, які практычна ветэран вайны, і гэты факт, ён выбіваецца з нашай паўсядзённасці, таму і прыцягвае нашу ўвагу. І тут я зразумела, што дагэтуль не сказала вам, як гэтая кніга называется, и эта книга «Максимальный репост. Как соцсети заставляют нас верить фейковым новостям». Вышла она у выдавецтве Альпина Паблишер у 2018 году, а написал яе расійскі навуковы журналіст Барыслаў Казлоўскі. А написал ён кнігу пра нас з вами, не пра нейкіх дурняў у шапачках з фольгі, якія цікавяцца тэорыяй змовы, а пра простых людзей, якія часам давяраюць абсалютнай лухце, якую пішуць у інтэрнэце, проста таму, што ім лянота яе пераправерыць. Упэўненая, што вы, як і я, не раз сустракалі прыстойнага, добра апранутага чалавека з прыемным маўленнем, з добрай адукацыяй, вышэйшай адукацыяй, але пры гэтым ён верыць у тое, што вышкі 5G нас забіваюць, а Білл Гейтс нас ужо ўсіх чыпаваў. І ён нядрэнны чалавек, проста факты прыхільнікаў вось гэтых тэорый яму падаліся больш пераканаўчымі, і таму ён у іх паверыў. І доказы людзей з іншымі поглядамі абсалютна не могуць яго пераўпэўніць, ён становіцца, наадварот, яшчэ больш упэўненым у тым, што мае рацыю. І гэтая кніга, яна не пра гарадскіх вар'ятаў, а пра звычайных людзей, якія проста пазбаўленыя крытычнага мыслення і схільныя да памылковых меркаванняў. Напрыклад, я шчыра не разумею, як людзі могуць верыць у некаторыя фейкі, у лжэнавуку, напрыклад, тэорыя плоскай зямлі. У мяне проста не ўкладваецца ў галаве, як у наш час, калі свет настолькі тэхналагічна развіты, калі мы маем доступ практычна да любой інфармацыі, мы кабрыялеты ў космас урэшце запускаем, і існуюць людзі, якія шчыра вераць у тое, што зямля плоская. І гэтая кніга мне дапамагла разабрацца ў механіцы фейк-ньюз, каб зразумець, як такая інфармацыя знаходзіць удзячных слухачоў. І калісьці я чытала артыкул пра феномен когнітыўнай скупасці, і там расказвалася пра тое, што мы занадта лянівыя, мы хочам эканоміць энергію, час, і таму ў такіх сітуацыях наш мозг абапіраецца не на крытычны аналіз, а на інтуіцыю. Аўтар кнігі разглядае тэму з розных бакоў, ён распавядае і пра тое, як працуе наш мозг, калі ўспрымае такую інфармацыю, і пра тое, як гэтую інфармацыю наўмысна ствараюць людзі, якія дамагаюцца нейкіх сваіх мэтаў. І думаю, што для жыхароў Беларусі цяпер гэта даволі актуальная кніга, бо ў нас ёсць агульная бяда, гэта тыя самыя дзяржаўныя тэлеканалы, для якіх на мітынг зноў прыйшлі 3 наркаманы, 2 прастытуткі і дзеці і натоўп беспрацоўных. Мне вельмі спадабалася структура гэтай кнігі, там кожнаму раздзелу папярэднічае цікавы літаратурны эпіграф, а заканчвае главу кароткі змест, у які тэзісна вынесены асноўныя моманты. Я вельмі люблю пісаць канспекты, так што тут мой унутраны перфекцыяніст проста радаваўся вельмі, і ў канцы нават ёсць спіс літаратуры, і гэта дадае кнізе важнасці, і да таго ж гэта ўсё павялічвае мой спіс «Хачу прачытаць». Ёсць у гэтай кнізе і мінус, яна надта хутка заканчваецца, у ёй няма і 200 старонак, а калі прыбраць кароткі змест кожнай главы і спіс літаратуры, то застаецца ўвогуле каля 150. І ўсё ж кнігу я горача рэкамендую, бо мы жывём у такі час, калі яна, на жаль, вельмі актуальная.
І трэцяя кніга ў сённяшнім выпуску дзіцячая, і з яе дапамогай вы зможаце вярнуцца ў дзяцінства за 32 старонкі. Гэта кніга Яміна, якая выйшла ў 2020 годзе ў выдавецтве Коска ў перакладзе са шведскай мовы Наді Кандрусевіч. Дарэчы, у 2018 годзе ў Швецыі Яміна стала найлепшай кнігай для дзяцей. Я спадзяюся, што яе сапраўды належна ацэняць і беларускія дзеці. Бо Яміна яна не толькі вяртае ў дзяцінства, але яшчэ і вучыць дарослых таму, наколькі важна даваць дзецям прастору для гульняў, творчасці і для самавыражэння. У гэтай кнізе перад намі паўстае прыцягальная Яміна, гэта проста заглыбленне ў зямлі, дзе ёсць пясок, гліна, рэшткі каранёў дрэў, і звычайна у дзяцей даволі добрая фантазія, і нават калі побач няма Дыснейлендаў ці нейкіх іншых паркаў атракцыёнаў, то яны могуць рабіць іх літаральна з нічога. Я думаю, што кожны можа ўспомніць са свайго дзяцінства нейкае падобнае да гэтай Яміны месца. Месца магло быць абсалютна непрывабным, і бацькі заўжды пужаліся, калі вы там гулялі, бо яны не разумелі, што вас там прываблівае. І менавіта гэта здарылася з Ямінай каля школы. Яна была абсалютна простай Ямінай, і яна стала для дзяцей найлепшым месцам гульняў. У ёй можна было бегаць, скакаць, поўзаць і нават катацца з гары. А для бацькоў Яміна стала найстрашнейшай пагрозай. І абсалютна не важна, што дзеці разбіваюць насы дома ці ў будынку школы, а з Яміны яны выходзяць цэлымі і шчаслівымі і хіба што трошкі бруднымі. І ўсё роўна для іх гэтае месца гэта страшная небяспека ў вачах бацькоў, бо яны проста не разумеюць, што ў ёй цікавага і як там можна гуляць. І ясна, што ўсё незразумелае, невядомае ў вачах бацькоў аўтаматычна становіцца вялікай пагрозай. І, на жаль, даволі часта бацькі ставяць бяспеку дзяцей нашмат вышэй за іх магчымасць даследаваць і спасцігаць свет. Яны абмяжоўваюць дзяцей, яны не даюць ім адкрываць нешта новае. Але ж дзіцячая фантазія сапраўды гэта вельмі класная рэч, неверагодная, яна здольная ствараць цэлыя сусветы з пустога месца. І перакладчык Сергей Матырка, калі пісаў у сваім інстаграме пра гэтую кнігу, нагадаў мне пра тое, як мы ў дзяцінстве рабілі лялек з палкі і дзьмухаўца. Трэба было ўзяць простую роўную палку, насадзіць на яе дзьмухавец, сцябло якога трэба было так пэўным чынам закруціць, каб гэта атрымалася як кучаравыя валасы. І ў нас была лялька і не горш за ляльку Барбі. Кніга паказвае, што не варта недаацэньваць дзяцей, бо калі прыбраць адно з іх месцаў для гульняў, то яны лёгка знойдуць новае. І я хачу вас заінтрыгаваць, што ж там адбылося з той Ямінай, як яна змянілася. Абавязкова пачытайце гэтую кнігу, нават калі вы дарослы. Я вам абяцаю, што вы вернецеся ў дзяцінства і вам будзе вельмі прыемна. І гэта цудоўнае сямейнае чытанне, якое дасць бацькам крыху глыбей зразумець сваіх дзяцей, а дзецям дазволіць пачытаць пра штосьці блізкае і знаёмае. Ці ведалі вы, што аўтары 2 найбольш вядомых антыутопій былі знаёмыя і нават размаўлялі? Ангельскі пісьменнік Олдас Хакслі на працягу года выкладаў французскую мову ў Ітане, а іншы ангельскі пісьменнік Джордж Оруэл быў яго вучнем. Студэнты запомнілі Хакслі як некампетэнтнага настаўніка, але Оруэл адзначаў, што той выдатна валодаў мовай. І калі Оруэл напісаў сваю знакамітую антыутопію 1984, то, вядома ж, адразу яе адправіў былому настаўніку. І ў адказ ён атрымаў ад Хакслі ліст, у якім той назваў раман вельмі важным. І з аднаго боку здаецца, што ў лісце Хакслі хваліў Оруэла, але з іншага боку мы ведаем, што Хакслі таксама напісаў сваю антыутопію, гэта раман Brave New World, і ён сказаў, што ягоная версія будучыні, прадстаўленая ў гэтай кнізе, больш верагодная, чым у рамане Оруэла. Бо калі разглядаць дзве гэтыя кнігі, то яны здаюцца абсалютна супрацьлеглымі, бо ў свеце Хакслі улада падпарадковая масы не тым, што іх запалохвае, яна іх задавальняе. Яна гіпнатызуе іх наркотыкам, пазбаўляе жадання і ўвогуле неабходнасці змагацца з сістэмай. Бо навошта, калі табе і так добра, няхай ты не разумееш, што адбываецца, але навошта рыпацца, калі і так усё класна. У свеце Джорджа Оруэла, наадварот, працуе метад запалохвання, дзе людзі ведаюць, што кожную хвіліну, кожную секунду вялікі брат глядзіць на цябе і нельга нават падумаць пра нешта супрацьзаконнае. І такі метад кіравання масамі здаваўся Хакслі менш дзейсным, бо ён думаў, што лягчэй атрымаць уладу над людзьмі, калі ты можаш даць ім задавальненне, чым калі ты запалохваеш іх і пагражаеш расправай. Але факт застаецца фактам, вучань пераўзышоў настаўніка і папулярнасць рамана 1984 перавышае папулярнасць рамана Brave New World. Але я думаю, што гэта ўсё даволі суб'ектыўна, бо ўпэўненыя сярод вас знойдуцца тыя, хто больш любіць, напрыклад, твор Хакслі, а знойдуцца тыя, хто дакладна ведае, як я, што найлепшая ў свеце антыутопія гэта мы замяціна. А пачытаць Оруэла па-беларуску можна дзякуючы выдавецтву Янушкевічу, якім летась выйшла гэтая кніга ў перакладзе Сергея Шупы. І спасылка на пакупку кнігі знойдзецца ў апісанні да гэтага выпуска.
А на сёння гэта ўсё. Падпісвайцеся на мой тэлеграм-канал Белліт, а таксама я вас прашу ставіць адзнакі гэтаму падкасту, калі вы слухаеце яго праз iTunes ці праз Apple падкасты, бо тады ён зможа падымацца вышэй у рэйтынгах і яго паслухае большая колькасць людзей. А даведацца, як падтрымаць падкаст, таксама можна ў апісанні. А на гэтым я развітваюся. З вами была Наста і падкаст Белліт. Да сустрэчы!